Нашага свята. Ну, можна. Я з каляднаю свечкаю цёмнай ночкай праз лясок халодны іду. Каб праменьчык святла у ночы цёмнай знішчыў у ёй і ману, і бяду. Хай пужаюць ваўчыныя вочы, і нялёгка мне крочыць пакуль. Спадзяюся, ў калядную ноч я хату храм хоць пабачыць адсюль і пачуць сярод дрэваў званочкі, што вясцяць пра з'яўленне Хрыста. Свечку ўзняць, быццам родную дочку, што надзеяй была названа. Спадзяюся, што свечку надзею разам будзем трымаць у руках, ты і я. І калядную дзею у тваіх я пачую вачах. Мілаваныя ў Хрысце, калядная свечка надзеі. Гэта тое, што перад намі цэлы юбілейны год. Хочам менавіта сённяшні вечар прысвяціць нашай хрысціянскай надзеі. Няхай кожнае слово, кожны гук будзе для нас знакам прысутнасці Пана Бога, каб мы напаўняліся прысутнасцю Хрыста, каб гэтае святло пранікала нашую штодзённасць. Запрашаю да удзелу, каб мы разам маліліся і праслаўлялі Пана Бога. Суполка Яна Павла II вельмі сардэчна запрашаю, каб распачала наш калядны вечар. Во тьму веков та ночь уже вступила, когда, устав от злобы и тревог, земля в объятиях неба опочила, и в тишине родился с нами Бог. И многое уж невозможно ныне. Цари на небо больше не глядят, и пастыри не слушают в пустыне, как ангелы про Бога говорят. Но вечное, что в эту ночь открылось, несокрушимо временем оно. И слово вновь в душе твоей родилось, рожденное под яслями давно. Да, с нами Бог, не там, в шатре лазурном, не за пределами бесчисленных миров, не в злом огне и не в дыхании бурном, и не в уснувшей памяти веков. Он здесь, теперь, средь суеты случайной, в потоке шумом жизненных тревог. Владеешь ты всерадостною тайной. Бессильно зло, мы вечны, с нами Бог. Колькі зорак на небе ясных, толькі адна захапляе мяне, што нарадзілася ноччу яснай, дзіўнай навінай у Бэтлееме, што нарадзілася ноччу яснай, дзіўнай навінай у Бэтлееме. Глорыя, голас нясецца з вышыняў, анёлы вестку для Выйшаў загад ад Цэзара Аўгуста зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэта быў першы перапіс падчас панавання Квірынія ў Сірыі. Усе пайшлі запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта ў Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і з роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. І калі яны былі там, надышоў ёй час нарадзіць. І нарадзіла сына свайго першароднага, спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Нашыя цудоўныя пастушкі, наймалодшыя, хор «Божыя ягняткі» хочуць праславіць Пана Бога, заспяваўшы калядныя песні, калядкі, «Як прыбеглі пастушкі ў Бэтлеем» і таксама «А учора звячора». Запрашаем, таксама заахвочваем, каханыя, не толькі слухаць, але улучыцца, разам спяваць і праслаўляць Пана Бога і падтрымаць нашых Божых ягнятак. А вчора звечора, а вчора. Дзякую вам, каханыя нашы Божыя ягняткі, дзякую вам сардэчна. Ксёндз Ян Твардоўскі: «Бог прыходзіць, моц трухлее». У тую ноч, якая яшчэ не ведала, што я святая, ні вісліўцы, ні падлізы, ні кандыдаты ў саноўнікі, ні службоўцы, ні спрытнюхі, ні ганарліўцы, якія былі там першыя, ні рэпарцёры з тэлеканалаў, ні журналісты, але найбліжэйшыя, заўсёды родныя, непісьменныя з вялікім сэрцам, і тыя магі, каралі, што шукаюць, беглі стрывожаныя. Ці не прастудзіўся ён? Ці зорка яго не спалохала зблізку? Ці сухія ў яго пялюшкі? Ці не ахрып ён пад пенкныя спевы анёла? Ці не колка яму на сене? Ці асёл не брыкнуў свайго малога брата, паважанага вала? Пакуль разумнікі абураліся, усемагутны Бог стаў чалавечым дзіцём і бязрадна выцягнуў рукі. А свет не перакуліўся, толькі згорблены усміхнуўся і пачаў выпрастоўваць спіну. Запрашаем сям'ю Салаткевіч, якая выканае твор «Джингл Белс». Включи только. Включи, чтобы загорелось. Окей. Прыемна адчуваць, як конік мой бяжыць, як зяе зоркі снег вакол, як звон звініць. Спяшаюцца ўсе, усіх павіншаваць, Рыздво збірае ўсіх сяброў каляды святкаваць. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun to ride in one horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Калядны мой вазок спяшаецца ізноў прывезці падарункі ўсім, павіншаваць сяброў. Хай песенька моя яшчэ громчей гучыць, няхай жадаю шчасця вам ды звон звачэй звініць. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Ой, ладкі, ладкі, надышлі калядкі. Запрашаем хор АГП, ён выканае калядную спеву «Гэй, калядкі, калядкі». Падтрымаем, пааплодируем. Гитара нужна? Да. Гитара нужна? Брава, вельмі вам сардэчна дзякуем за прыгожы спеў. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. З'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. Анёл сказаў ім: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народу. Бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». Раптам з анёлам з'явілася вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Ксёндз Алег заспявае нам калядны спеў, который называется «Зорка Дзіва». Ясна, ясна, зіхатліва, на крайку нябёс узыходзіць зорка дзіва і плыве праз лёс. Зорка дзіва, незямной красы. Зорка дзіва, ветрам валасы. Каб збылося ўсё шчасліва, што не быць магло. Ты са мною, зорка дзіва, Божае святло. Хай жыццё цячэ імкліва, як цячэ рака. Ты са мною, зорка дзіва, да шчакі шчака. Зорка дзіва, незямной красы. Зорка дзіва, ветрам валасы. Каб збылося ўсё шчасліва, што не быць магло. Ты са мною, зорка дзіва, Божае святло. Ты са мною, зорка дзіва, Божае святло. Пакуль рыхтуецца наш цудоўны хор «Эфата», яны прыходзяць і рыхтуюцца, паслухайце верш Кшыштафа Каміля Бачынскага. Белыя бялюткія анёлы, вы чаму сабраліся наўкола? На дрыготкіх крылах неслі ў яслі яскаркі, што ў чорнай ночы гаслі. Ці хацелі ката збіць са следу, што пачаў крывавую бяседу? Нібы сведкі срэбныя паўсталі на могілах волатаў са сталі, рыцараў, што ў сцюжы без надзеі гінулі ад куляў і завеі. Цёмны змрок, анёлы, ў нашым краі, цёмны снег і зоры і каханне, і пад цёмнай хмарай у адчаі наша сэрца цёмнай хат хуткай стане. Белыя бялюткія анёлы, хай ад крыл святлее ноч людская, хай надзею бачыць кожны кволы, той, хто рукі і вочы апускае. Хай дарогу знойдзе недарэка, хай даскача рыцар невясёлы, чалавек да Бога чалавека, белыя бялюткія анёлы. Скажыце, што будзеце спяваць, скажыце, што будзеце спяваць, я ж не ведаю. Хрыстос нарадзіўся. Славім Яго! Сказалі сказаць, што мы будзем спяваць. Я заўсёды люблю распавядаць гісторыі спеваў. Дзякую Богу, трошкі ведаю. Мы заспяваем тры спевы. Кожны з іх вядомы, кожны з іх мае сваю асабістую гісторыю. Першаму спеву ўжо больш за 200 гадоў, у 2018 святкавалі 200 гадоў. Перакладаў каля 140 ўжо. На беларускую мову толькі тры, можна так налічыць, проста загібаючы пальцы. Гэты спеў мы ў парафіі з нашым хорам спяваем вельмі рэдка, раз на год, а можам увогуле прапусціць, таму што ён няпросты. Але для мяне асабіста і для кожнага, я думаю, ён стварае такую асаблівую атмасферу ночы Раства. Гэты спеў як мага лепей перадае вось гэтую цішыню без ветра, калі ззяюць толькі зоркі. Хачу, каб мы разам з вами акунуліся ў гэтую атмасферу. У гэтым годзе атрымліваецца, другі раз ужо выканаем яго, толькі на пастэрцы спявалі. Таксама, што цікава, гэта аўтарскі спеў, ён з Нямеччыны паходзіць, каталіцкі святар яго напісаў, прынёс тэкст да музыканта, сказаў: «Ну давай, напішы нейкую мелодыю». Хутка напісаўшы, і што цікава, спеў, хоць яму 200 гадоў, ён быў напісаны пад гітарны акампанемент. Ёсць такая традыцыя, дзве гісторыі. Першая, што проста арганы затапіла, і трэба было неяк зайграць на пастэрцы, таму вось, ну давай пад гітару. А другое, што проста ён вельмі любіў гітару і такой кажа: «Ну давай, каб людзі спявалі, зайграем, заспяваем разам». Не ведаю, якая з іх праўдзівая, але вось такія гісторыі ёсць. Спеў, ён, як вы, думаю, ўжо здагадаліся, называецца «Тихая ночь». Сэнс такі, там ёсць радок, які заўсёды паўтараецца, і на парафіі святар, аўтар тэксту, зрабіў так, што вось все спявае кантар і хор, а людзі адказваюць гэты апошні радок. Таму запрашаю вас таксама, таму што, можа, словы кожны паходзіць з рознай парафіі, у сэнсе, там дзесьці, можа, з розных прыехалі мясцінаў, не толькі там у Мінску, ці там у дзіцянстве вучылі, але вось вельмі проста дапамагае ўключыцца ў спеў проста паўтаранне гэтага апошняга радка. І вас запрашаю адчуць гэтую атмасферу. Пастушка, пастушкам, голас з неба анёлаў святых, гучна блізка і ўдалечыні. Езус Бранца прыйшоў. Езус Бранца прыйшоў. Каб распавесці пра другі спеў, мне патрэбная шпаргалка, бо сучасныя кадры дзірыжоры хораў лацінскую мову не ведаюць на памяць, не вучаць нас гэтаму. Заспяваем такі спеў, які не вельмі часта можна пачуць у сучаснай традыцыі, але раней ён быў вельмі, вельмі вядомы, ён паходзіць з 13 стагоддзя. Ёсць там таксама радок, які можна навучыцца. Вось мы заспяваем некалькі куплетаў. Laeta mihi in Domino in hoc novo anno. Ну, да наступнага года навучыцеся. Людзі нашай парафіі дабавілі гэтую. Гэты спеў проста жадае усяго самага найлепшага, каб мы радаваліся ў Богу ў гэтым новым годзе. Вось так ён перакладаецца. Спеў распавядае пра гісторыю нараджэння, і таксама вось гэты радочак, які заўсёды паўтараецца, ён ад імя ўсіх, хто яго спявае, жадае ўсім нам радасці в Господе ў гэтым новым годзе. Таму давайте радавацца разам і слухаць гэты спеў. Governatus in Bethlehem, unde gaudet Jerusalem, laeta mihi in Domino, in hoc novo anno. Assumpsit formam hominis, verbo Patris Sanctissimi, laeta mihi in Domino, in hoc novo anno. Cognovit vos et asinus, quod bove erat Dominus, laeta mihi in Domino, in hoc novo anno. Laudetur Sancta Trinitas, Deo dicamus gratias, laeta mihi in Domino, in hoc novo anno. Апошні спеў падходзіць з нашай славянскай традыцыі, з нашых зямель. Хтосьці кажа, што ён з Украіны, хтосьці кажа, што ён беларускі. Ёсць розныя версіі, розныя тэксты таксама, але спяваем яго разам у нашай парафіі, у нашай традыцыі, ён вядомы. Радостная. «Радостная вестка», чамусьці я адразу згадала нейкія іншыя версіі тэкставыя, не гэтую. «Радостная вестка», якую мы вам вяшчаем і разам з вамі хочам радавацца і спяваць. Силой, небо освятило, радуйся, земля, возрадуйся, Сын Божий народился. Вифлеем свящайте, стаю шукайте, радуйся, земля, возрадуйся, Сын Божий народился. Збаўца там родился, свету явился, радуйся, земля, возрадуйся, Сын Божий народился. Калі анёлы адышлі ад іх на неба, пастухі сказалі адзін аднаму: «Пойдзем у Бэтлеем і паглядзім, што там сталася і пра што абвясціў нам Пан». Яны пайшлі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі убачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіця. Усе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сваім сэрцы. Сардэчна запрашаем жаночы клуб, который заспявае калядную песню «Зорка Бэтлеемская». Вельмі сардэчна вам дзякуем, нашы каханыя жанчыны, жаночы клуб. Рыхтуецца хор «Аніма Уна». Ён заспявае нам калядныя спевы «Любоў святая» і «Дзень калядны слаўны». Рыхтуецца хор «Аніма Уна». Паслухайце, калі ласка, верш Францішка Карпінскага, песня пра Божае нараджэнне. Бог прыходзіць, моц трухлее, Цар нябёс у чыстым ззянні. Змрок гарыць, святло цямнее за мяжой абмежавання. Быў смяротны, стаў трывалы, у вечнасці панад вякамі, калі слова целам стала, нарадзіўшыся між намі. На не заві раскошу цуда, Бог радзіўся не ў палацы, раздзяліўшы з Божым людам яго радасці і працы, ён пакутаваў нямала, бо віной былі мы самі, калі слова целам стала, нарадзіўшыся між намі. Пастухоў вядуць анёлы, каб упалі на калені, там, дзе ў яслях між жывёлы Божы сын ляжыць на сене. Шчасце бедных напаткала, Збаўца быў не з багачамі, калі слова целам стала, нарадзіўшыся між намі. Магі рушылі ў дарогу, бо вяла іх зорка шчыра, каб дарункі неслі Богу, ладан, золата і міру, іх даміна побач з пастушковымі дарамі, калі слова целам стала, нарадзіўшыся між намі. Злітуйся, нябесны сыне, з нашай бацькаўшчыны мілай, хто жыве ў тваёй краіне, ахіні святлом і сілай. Абмінае хай навала нашы вёскі з гарадамі, калі слова целам стала, нарадзіўшыся між намі. Зорка ў небе зазяла, у цішыні. Пастушкі пачулі, віншавалі, віталі, ззывалі матулю. Радасць распявайма, Богу хвалу дайма, Радасць распявайма, Богу хвалу дайма, Мы за пастушкамі хутка паспяшайма, радасці вялікай хвалу Богу дайма. Радасць распявайма, Богу хвалу дайма, Радасць распявайма, Богу хвалу дайма, Вельмі сэрдэчна дзякуем нашая Аніма Уна, сапраўды, як адна душа мы заспявалі гэты калядны спеў. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Да свайго прыйшло, і свае яго не прынялі. А тым, хто яго прынялі, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі, хто верыць у імя Ягонае, якія не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіліся. Слова сталася целам і пасялілася між намі, і ўбачылі мы славу Ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Запрашаем брацтва святога Міхала. Алёна. А, прабачце, так. Алёна цяпер нам заспявае. Невядома, што заспявае, сама раскажа, што нам заспявае перад брацтвам яшчэ. Это мой першы раз, як што. Так, хто бы мог падумаць, што прыйдзе да мяне такое натхненне заспяваць гэты спеў, але ў гэтым годзе я пачула такую гісторыю, якая мяне вельмі кранула. Увогуле у мяне цяжкія адносіны са многімі традыцыямі, са многімі сімваламі. Я вельмі рэдка бяру віфлеемскі агонь дадому. Гэта моя асабістая гісторыя. Але ў гэтым годзе мяне вельмі ўразіла тое, што бэтлеемскі агонь быў прывезены не з Бэтлеема, не са Святой Зямлі, а з Аўстрыі. Гэта сімвал еднасці, які я не дашаноўвала, які для мяне не быў такім ценным. І як важна памятаць і рабіць усё ў свой час, не адкладваючы на потом. Спеў, які я зараз заспяваю, называецца «Бэтлеем». Яго напісала наша беларуская аўтарка, якая таксама яшчэ шмат іншых спеваў рэлігійных напісала, Галіна Смолік. Гэта спеў такога беларускага адраджэння 97-го года, ён паходзіць, калі я не памыляюся. Добрых якасных запісаў я не знайшла, таму, можа, хтосьці будзе мець ахвоту і запісаць яго добрай якасці, каб мы ўсе маглі яго слухаць і чуць. Тут ёсць вельмі добрае слова, якія я таксама хочу, каб мы навучыліся і спявалі разам. Бэтлеем, Бэтлеем, нашай эры парог, помняць сцены твае, як прыйшоў да нас Бог. Бэтлеем, горад дзіўны, нашай эры парог. Тут Хрыстос нарадзіўся, чалавечыўся Бог. Зорка тая, што ззяла, табой, Віфлеем, з Богам нас паяднала, і аб ёй мы вяем. Віфлеем, Віфлеем, нашай веры парог. Помни сцены твае, як прыйшоў да нас Бог. Над зямнога багацця Бог не раіў шукаць, бо сапраўднае шчасце толькі Ён можа даць. Хто паверыць у Сына, не загубіць нідзе той сцяжынкі адзінай, што да раю вядзе. Віфлеем, Віфлеем, нашай веры парог. Помни сцены твае, як прыйшоў да нас Бог. Віфлеем, Віфлеем, нашай веры парог. Помни сцены твае, як прыйшоў да нас Бог. Помни сцены твае, як прыйшоў да нас Бог. Вельмі сардэчна дзякуем, дзякуем Алёне за гэты спеў. І так, як мы ўжо чакалі, аднак дачакаемся брацтва святога Міхала Арханёла, як прыбеглі пастушкі ў Бэтлеем, і таксама зямля і неба. Такія ўжо трохі дарослыя пастушкі, але таксама прыбеглі ў Бэтлеем. Запрашаем усіх пастушкоў з брацтва святога Міхала Арханёла. Так. Тут с одной стороны все пробегли, с другой земля и небо. Все сразу. Я сразу здесь. Это за альбом тоже осталось. Хачу толькі сказаць, што гэта сёння нарадзіўся гэты новы гурт. І мы яшчэ толькі-толькі не з усімі нават сёння рэпеціравалі. Тут палову сёння сустрэлася на рэпетыцыю, другая першы раз будзе. Што яшчэ цікава, што маем тут два інструменты, на якія хлопцы Нікіта і Дзяніс першы раз іграюць. Так што сёння гэта будзе поўнасцю экспромт, паглядзім, што з гэтага выйдзе. Так, тэксты. Як прыбеглі пастушкі ў Бэтлеем, заспявалі песню, што і мы даем. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. І пашанай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях, і спакой на зямлі. Абвясціў анёл святы откуда-то, невядомых на зямлі. І неба радасна спяваюць. Анёлы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог нам явіўся, анёлы славяць цудна спяваюць. Пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Сёння ў Бэтлеем дзіўная навіна. Прачыста Панна нарадзіла Сына. Хрыстос радзіўся, Бог нам явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць. Пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Марыя Панна дзіцятка пястуе. І цар Юзаф Езуса гадуе. Хрыстос радзіўся, Бог нам явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. І каралі з усходу прибыли, Богу дзіцяці ахвяры злажылі. Хрыстос радзіўся, Бог нам явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Прыходзьце кожны прывітаць Езуса, чыстай душою выслаўляць Хрыстуса. Хрыстос радзіўся, Бог нам явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Кажуць, што первый блин комам. Оказывается, первый блин можа быць заўсёды такі вельмі прыгожы. Дарога да кар'еры. Вельмі сардэчна вам дзякуем. Набліжаецца заканчэнне нашага праслаўлення гэтага цудоўнага вечару. Спазіраем на святло надзеі, которое гарыць у нашых сэрцах, которое сімвалам з'яўляецца гэтая свечка і гэтае святло. Эрнест Брыль. Не блізка, а можа, і блізка. Блізка, а можа, і блізка. Бо розніцца лёс падарожны. Да той бэтлеемскай калыскі калісьці даберэцца кожны. Хто зябка брыдзе ў завіруху, а іншы ў дождж несціханы, а нехта гартуецца ў руху, праз гераічнасць, праз барханы. А потым пад радасным дзівам спыняемся, думаем, дзячым за вечную мудрасць з наівам у позірку сына дзіцячым. Запрашаем ксяндза Алега, разам з ім заспяваем калядку «До шопы wszyscy» і таксама на заканчэнне калядны спеў «На каляды». Прыпомню, бо штогод мы спяваем, так што, думаю, большасці мы ўжо памятаем гэты спеў, прынамсі, вось гэта рэфрэн. Do szopy wszyscy, kto ogrzeć pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by odtajało serce. Zawieja i beznadzieja, złoto Jerozolima, a w biednym Betlejem Pani syneczka w grocie powiła. A w biednym Betlejem Pani synoczka w grocie powiła. I wszyscy razem. Do szopy wszyscy, kto ogrzeć pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. Z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. Zima się ludzi trzyma, złote denary wszędzie, bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Bieda straszna w Betlejem, tam tylko Pan przybędzie. Do szopy wszyscy, kto ogrzeć pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, oddajało serce. Z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. Nie do złota i mirry, nie do różnych pachnideł, ale do szopy zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Ale do szopy zawieje, tej nocy Pan do nas przybył. Do szopy wszyscy, kto ogrzać pragnie ręce, by oddajało serce. Z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. Nie do wieży z księgami, gdzie mędrcy świata najwięksi, ale do szopy zawieje, gdzie pastuszkowi są pierwsi. Ale do szopy zawieje, gdzie pastuszkowie są pierwsi. Do szopy wszyscy, kto ogrzeć pragnie ręce, z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. Z darami, z darami, z darami, by oddajało serce. No i na zakończenie jeszcze tak samo śpiew, jaki добре ми всі ведаем, і не раз супольна разом співаємо. І ось це "На коляди". Над крэвам сцямнела, і першая зорка ўзышла, і маладая, і свеціць не ўмела. Пакуль ты шукала, пакуль ты мяне не знайшла, над крэвам сцямнела. Рачулка знямела, пад лёдам суцішыў сябе, завея саспела. Прыйшлі снегапады, пакуль ты на ганку змятала з валёначак снег, насталі каляды. На каляды, снегапады, снегапады, не праехаць, не прайсці, падымайся і ляці, як сняжынка, ад сняжынкі на сняжынку, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. На каляды, снегапады, снегапады, не праехаць. Званы зазвінелі. Хрыстос усміхнуўся з нябёс, калядная зорка то гасла, то зяла. Ды рады пытала, што гэтакі выпаў нам лёс, які выпаў лёс, не казала. На каляды, снегапады, снегапады, не праехаць, не прайсці, падымайся і ляці, як сняжынка, ад сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. На каляды, снегапады, снегапады, не праехаць, не прайсці, падымайся і ляці, як сняжынка, ад сняжынкі да сняжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. У мае абдымкі. Вельмі дзякую ксяндзу Леку за гэты спеў, за падсумаванне той прыгожай традыцыі, якая з'яўляецца вялікім дарам нашай супольнасці парафіяльнай, што можам святкаваць свята Божага Нараджэння не толькі у сем'ях сваіх, бо гэта пачатак, гэта фундамент, не толькі ў супольнасцях, але таксама ў гэтай вялікай супольнасці, якой ёсць нашая парафія, у гэтым нашым парафіяльным доме. Вельмі сардэчна дзякуем за вашу прысутнасць, за адкрытасць сэрцаў кожным групе парафіяльнай, прадстаўнікам, хто выканаў гэты спеў, хто разам з намі маліўся. Няхай слова, якое мы чуем на працягу ўсяго года надзеі, будзе для нас сапраўды заахвотай. Каб мы часцей вярталіся да гэтага святла надзеі, якое заўсёды гарыць у касцёле. Каля табернакулюм гарыць вечны агонь. Часамі бачым яго, часамі, можа, не бачым. Гэта знак таго, што Бог жывы заўсёды і ўсюды. І хочам, каб гэты жывы Бог быў таксама у нашых сэрцах. Паслухайце фрагмент з паслання да рымлянаў. Апраўданыя паводле веры, мы маем мір з Богам праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем. І мы ганарымся надзеяй на Божую славу. І не толькі гэтым, але ганарымся таксама уціскам, ведаючы, што уціск нараджае цярплівасць, цярплівасць — вытрываласць. Вытрываласць нараджае надзею, а надзея не асароміць, надзея не падвядзе, таму што любоў Божая вылілася ў нашыя сэрцы праз Духа Святога, які нам дадзены. Паўстанем цяпер, падзякуем Пану Богу за гэты цудоўны вечар, за той час Божага нараджэння, за нашу супольнасць парафіяльную, за кожнага чалавека. І молімся, каб мы былі адно ў веры, надзеі і любові. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Марыя, Маці надзеі, Маліся за нас. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Трывайце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святло Хрыста Няхай застанецца з.